Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта культурная сядзіба, сумесны праект нашай станцыі і арт-сядзібы. Арт-сядзіба ў працэсе ліквідацыі. Еўрарадыё выгнанае з Мінска, але ёсць рэчы вечныя, гэта культура і нашай размовы пра яе. Сёння, як заўжды, на сувязі са мной асабіста Алексей Сапрыкін. Прывітанне, Алексей. Прывітанне, Павел. Вось у такім кадраванні яшчэ не зразумела, што Алексей Телезорка у нас сёння. Вось, а з намі з Алексеем на сувязі джазмен Павел Аракелян. Прывітанне, Павел. Вітаю, шановныя, вітаю слухачы. Ну вось, два Павла і Алексей, і... Я буду загадваць жаданне. Ну, я не ведаю нават, як у такой вось дыспазіцыі вот гэтай загадваць жаданне, але тым не менш пачынаем нашу сённяшнюю культурную сядзібу. Ну, а пачынаем мы яе, як заўжды, з абмеркавання культурных навінак апошніх дзён. І Паўла мы паклікалі не проста таму, што ён вельмі круты чувак, а таму таксама, што Ён проста вельмі круты чувак. Проста, да. Таксама таму, што адна з навінак звязаная з ім наўпрост, і гэта даволі сумная навіна. Павел прадае свае музычныя інструменты. У прынцыпе, гэтая навіна звязаная і з тэмай нашай сённяшняй праграмы, якую мы вельмі абстрактна, але з іншага боку максімальна канкрэтна сфармуліравалі як творчасць у часы вось гэтага ўсяго абы чаго. Ці можна ёй займацца? Да. Паша, думаў, што ты... Жартаваў, да? Жартаваў, да, што ты жартаваў, калі я прапановаў такую тэму, но, бачыце, я вынес загаловак, і вось ужо мы маем такі скриншот на экране. Да, гэта вось якраз з твайго фейсбуку, Паша, што напамінаю, што прадаюцца прафесіянальныя музычныя інструменты. Ужо адзін прададзены, я так бачу, саксафон, тенор, але іншыя сапрана, саксафон і труба. Ой, я тут не прочитал флюгельгорн. Флюгельгорн. Ты таких слов не ведаешь, Алексей. Ты с телевизора. Меня Ольга Подгайская зараз забьет за то, что я не ведаю таких слов. Ну, ладно, не важно. Павел, что Паша, для музыки... Да. Ты хотел запытаться? Ну, я хотел запытаться, что означают музычные инструменты для музыки? Что означает их продаж? Ну, причины зразумелые, але вось, ну як это так? Слухайте, ну, по вялікім рахунку, канешне, для шмат таких музыкаў інструмент гэта такі баявы таварыш, як кажуць, то бок, ну, штосьці са сваім характарам, да, гэта. Але, ну, калі ставіцца рацыянальна, ну, гэта ўсяго ж такі рэч, і таму, ну, сёння ёсць, заўтра няма. Папазаўтра зноў, можа быць, што-небудзь будзе. То бок, у прынцыпе, прафесійны музыка, ён можа граць на любым музычным інструменце. Як вот журналіст можа ў любы мікрафон казаць, у прынцыпе, пасадзілі заўтра перад іншым, так і для музыкі. Ну, сама, калі ты умееш граць, то, у прынцыпе, заіграеш там плюс ці мінус. Калі не умееш, то не выратуе ніякі інструмент. Павел, а ты пакідаеш сабе нейкія, ну, запасны аэрадром, нейкі музычны інструмент сабе пакідаеш, ці ўжо усе канчаткова распрадаеш? Ну, тут справа ў тым, што як атрымаецца, бо трэба зразумець, што гэта не тыя рэчы, якія там прадаюцца сёння, там ты вырашыў прадаць, а заўтра ужо аторвалі з рукамі, да? Так, бо ўсё ж такі там патрэба ў прафесійных музычных інструментах, тым больш, напрыклад, у такіх, ну, досыць... Не вельмі попсовых, так? Эксклюзивных, як там флюгельгорн, ці там сопрано, саксофон, гэта, канешне, ну, тым больш у наших абставінах зараз реально у музыкаў наогул цяжкая сітуацыя, таму, ну, калі што-нибудь застанецца, то застанецца. То бок гэта вось тое, што вы прадаеце, гэта не типа адзін выхаванец музычнай школы адвучыўся ў музычнай школе, ну і некаму наступнаму гэта прадасць, там, кларнет які-небудзь, напрыклад. Ну, так, бо ўсё ж такі справа ў тым, што, ну, па логіцы гэта ўсё ж такі там такая рэч, якая каштуе грошы, і ён вінны сябе ці акупаць, ці то ты вінны мець магчымасць сабе такое хобі дазволіць. Зразумела, што музыкі такое хобі сабе дазволіць не могуць на Беларусі, так дакладна. А акупаліся яны заўжды з вялікім трудом, гэта ўсё ж такі мы такі больш
фанатычна ставімся да музыкі, там мы там шукаем інструмент, там палепш, каб саунд быў там пацікавей. Вось. Карацей, флюгельгорн гэта такая штука, якую просто так для прыгажосці на палічку класці дарагавата. Дарагавата, так. Да, а купіць сябе яна можа толькі таксама у руках не вельмі вялікай колькасці людзей, якія ведаюць, што з ім рабіць, і ў большасці з гэтых людзей ужо ёсць свае флюгельгорны. Ці нават і няма на іх грошай. Ну, ці так. Кожны паважаючы сябе музыка мае мець свой флюгельгорн. Я подумал, что этим словом можно як гэта тэставаць людзей на колькасць выпітага алкаголю, в прынцыпе, таксама. Флюгельгорн. Як і там сиреневенький флюгельгорн. Ну, мы-то уже в эфире. Там штату, да. Флюгельгарністи флюгельгарнировали, да не флюгельгировали. А вось і частка музычнага фальклору. Пра прычыны, чаму Павел прадае музычныя інструменты, пра магчымасць творчасці ў Беларусі сёння. Мы паговорым у другой частцы праграмы. Цяпер прапаную перайсці да наступных навінаў. У нас іх, у прынцыпе, тут мы назбіралі 5 больш-менш важных. Больш пазітыўныя, са знакам плюс навіны. Да, вось, напрыклад, Артемій Троіцкі ў Беларускай радзе культуры. Да, такая падзея неспадзяваная. Расійскі такі, як гэта сказаць, культур-менеджер. Карифей, я могу сказать. Да, і вось у Беларускай радзе культуры. Ён-то, канешне, Троіцкі ўвесь час выказваецца за тое, што за ўсё добрае ў Беларусі і супраць усяго дрэннага, да? Вось, але ці патрэбен ён вось менавіта цяпер і менавіта ў Беларускай радзе культуры, ну, ёсць як бы ёсць розныя меркаванні. Два меркавання, да, ці не? Так, шмат людзей вітаюць яго як вельмі такого прафесійнага чалавека, а многія менавіта пішуць, што навошта, ну, такая выключна, не ведаю, як назваць, этнічная пазіцыя, навошта у Беларускай радзе культуры расіянін. Троіцкі. Ну, да. Троіцкі, так. Дарэчы, у нас жа стрым, і можна нават пакінуць заявку на музычныя інструменты. Дарэчы, Павел, а можна вам якім-небудзь іншым чынам дапамагаць, калі все ж таки мяне эта тэма не пакідае? Про паўгук, то моє апошняе пытанне не пашу. Я думаю, што Паша мае на ўвазе, ці можна якім чынам ну, калі грошай на вось дапамагаць. Тэнар-саксафон няма. Акрамя пакупкі музычных інструментаў. Не, іншым чынам не. Дзякую, але не ў такіх абставінах ёсць шмат людзей, якім больш патрэбна. Гэта вельмі годная пазіцыя, вельмі годны адказ. Павел ўсё ж такі разлічвае на свае сілы і будзе прарывацца сам у гэтых жыццёвых абставінах. Ну што, вернемся да Троіцкага. Павел, што думаеце? Што думаеце з яго нагоды? А ўвогуле вось рада культуры гэтая, да, яна вас нейкім чынам турбуе, кранае, на вашае жыццё уплывае? Ці, можа, вы пра яе ўпершыню даведаліся ад нас толькі сёння? Мне здаецца, што Павел нас не чуе. Павел? Так, нешта ў мяне прападае час ад часу гук, таму я прашу, калі не складана, апошняе пытанне паўтарыць. Ну, рада культуры, яна, ну, вы ведаеце пра яе што-небудзь, неяк узаемадзейнічаеце, магчыма, з ёю, то бок яна што-небудзь у вашае жыццё пазітыўнае прыўнесла, ці ўсё ж такі пакуль што вы абсалютна паасобку? Я, калі шчыра, буду старацца угадываць пытанне і адказваць. Не угадываць пытанне, а быць карэктным. Мы не моцна узаемадзейнічаем. Безумоўна, я ведаю людзей, якія стварылі ці знаходзяцца, ці ачольваюць раду культуры. Ну, я не тое, што не зусім разумею, навошта там Артемій Троіцкі, я наогул не зусім разумею, навошта рада культуры, але, ну, як і шмат якіх рад, які зараз з'явіліся, іх рэальна шмат, але тое, што я не разумею, гэта не значыць, што іх не мае месца быць, таму, ну, лепей запытаць людзей, якія карыстаюцца тым продуктам ці нейкім фідбэкам ад той жа рады. Я думаю, што гэта будзе больш так
адэкватна. Ну вось у асноўным Рада культуры менавіта і падтрымлівае творцаў рэпрэсаваных, там якія там з'ехалі, вымушаны былі з'ехаць за мяжу, ці там сядзелі на сотнях і гэтак далей, гэтак далей. Я думаю, што тут мусіць працаваць біблейскі прынцып па справах судзіць, да, і калі Рада культуры яна гучнымі і станоўчымі справамі, ініцыятывамі пра сябе будзе заяўляць, ну то адпаведна не будзе і пытанняў пра тое, дзеля чаго яна там і нават дзеля чаго там Артемій Троіцкі. Ну, ведаеце, як мінімум, я думаю, што ў любым выпадку гэта нейкая падтрымка, бо, канешне, ўсё ж такі там вядомыя імёны паважаемых людзей, гэта заўжды, ну, неяк прыемна. Па-другое, ну, безумоўна, нейкія праекты, як мінімум, робяцца з падтрымкай Рады культуры. Там нейкія зараз дзіцячы праект запущены, і мне здаецца, ну, як мінімум, можна зайсці на YouTube-канал і паглядзець, калі прагляды ёсць, а мне здаецца, яны ёсць, то, значыць, гэта кімсьці запатрабавана. Далей. Яшчэ у нас 3 навіны. Давайте паслухаем застаў. Да, і вось якраз пра падтрымку, мне здаецца, яшчэ варта пагаварыць, што ў Варшаве открываецца арт-рэзідэнцыя, збірае заяўкі, яна называецца Дом творцаў. Дом творцаў — это музычная рэзідэнцыя, якая адбудзецца цягам лістапада-снежня 2021 года. І накірункі — это сучасная, акадэмічная і эксперыментальная музыка. Вось. Таму да ўдзелу запрашаюцца прафесійныя музыканты з Беларусі, інструменталісты і вакалісты. Павел, магчыма, гэта варыянт у тым ліку і для вас? Ці ехаць у Варшаву сёння гэта не варыянт? Скажем так, з асабістых нагодаў я, конечно, для мяне гэта самы крайні варыянт, і я не хацеў бы, бо я не хочу просто усё агучыць, бо ў кожнага там сваіх асабістых. Добра, ну а вось ўсё ж такі гэта рэзідэнцыя. То бок гэта часова, гэта паехаць і пасля вярнуцца. Ну я так разумею канцэпт рэзідэнцыі. То бок гэта не эміграцыя, і гэта, мне здаецца, істотна мяняе справу. Как вернуцца? Сесці на аўтобус, сесці і паехаць. Ну вось Алексей задае вельмі слушнае пытанне: а як вернуцца? Ці будзе мажлівасць вернуцца наогул, ці будзе жаданне вернуцца? Бо я гэта ведаю па сабе. Адзін раз з'язджаеш на час, патусуешся тут, патусуешся, і пасля ўжо такой думаеш, ну, можа і далей трэба заставацца тут. Это псіхалагічна, канешне, сапраўды працуе. Ну, это цяжка псіхалагічна, мне здаецца, усвядоміць той факт, што, па-першае, уехаць з Беларусі, з'ехаць, па-другое, з'ехаць на пэўны час, потым вярнуцца. З'ехаць прасцей, калі ты кажаш сабе, што ты на пэўны час. Вот я на 2 месяцы паехаў, вот рэзідэнцыя, да, пасля хоба. І 2 месяцы твои працягваюцца невядома колькі яшчэ працягваюцца. Вот гэта да, я думаю, што шмат людзей прыкладна так жа уехалі і прыкладна так жа засталіся. Ну, гэта першае пытанне, якое трэба будзе вырашаць на псіхалагічным узроўні патэнцыйным удзельнікам арт-дома, гэтай рэзідэнцыі. Ну, а другое — гэта творчасць. І ўжо яны, мне здаецца, прэзентавалі, я не ведаю, той гэта склад, не той, але вось была прэзентаваная опера, напісаная за 2 тыдні удзельнікамі нейкай іншай, але вельмі падобнай арт-рэзідэнцыі, таксама, якую курыраваў Сяржук Доўгушаў. Опера, скажем так, супярэчлівая, як і ўся сучасная творчасць. Як уся сучасная творчасць Юры Дзівакова. Сказаў так. Ну, як і ўся сучасная творчасць. Карацей, ёсць рэзідэнцыя, ёсць такая навіна. Працягваем. Ну, і ёсць у нас 2 навіны, засталіся добрая і дрэнная, як гэта сказаць. Давайце з дрэннай, каб скончыць і перайсці да наступнай частцы добрай. Гэта інфаркт у Івана Івановича Кірчука. Конечно, вось
глядзіш на Івана Кірчука і думаеш, што гэта вечны абсалютна чалавек, да? Ну, калі побач з ім знаходзішся асабліва, калі ён пачынае размаўляць з табой вось гэтым голасам нізкім, здаецца, што перад табой дуб проста расце. Вот. Ну, ён і выглядае як дуб. Ну, вот і выглядае. Але тут мы, мне здаецца, мусім зразумець, што вечных людзей няма ні сярод творцаў, ні сярод палітыкаў, ні увогуле... Сярод дубоў. Ну да, дарэчы, дуб самы стары, 850 гадоў, які ёсць у Беларусі. Я быў побач з ім, і таксама реально можна параўнаць асэнсаванне, ашчушчэнне свае, калі ты побач з Іваном Івановичем Кірчуком. Павел, ну я не ведаю, уяўляеце сабе беларускую музыку, Беларусь без Кірчука? Ведаеце, я, калі вы дазволіце, я так, можа, на 2 хвілінкі не толькі на пытанне адкажу. Я не вельмі шчыльна знаёмы з Іваном Івановичем, хаця, безумоўна, мы там сустракаліся асабіста. Я заўжды казаў, можа, шмат гадоў, і буду казаць шмат гадоў, што з маёй кропкі гледжання на бягучы момант гэта самае выбітнае, што ёсць у беларускай музыцы сучаснага, то бок Іван Іванович, ён проста выбітны творца, выбітны спявак, і ён такі руплівы даследца гэтай тэматыкі нацыянальнай. Таму хочу пазычыць столькі 850 гадоў, як таму самому старэйшаму дубу яшчэ. Я, канешне, як мага больш здароўя, хаця, разумею, гэта не заўжды залежыць столькі ад Івана Івановича, і існаванне на Трыє Троіцы, бо гэта, канешне, гэта тое, чым, што реально ўвесь час казаў, гэта трэба было дасылаць на Еўравізію. Троіца, гэта тое, з чым як са сцягам трэба было бегаць, бо, вы разумееце, там спяваць, напрыклад, там поп на беларускай мове, ці іграць джаз беларускамоўнаму, гэта не зусім тое, што реально выцягваць нацыянальную традыцыю, прычым гэта рабіць настолькі выбітна, цікава і самабытна, каб людзі ва ўсім свеце проста ну, с ума сходзілі. Ну, да. Іван Іванович, здароўя вам вялікага, моцнага, калі чым-небудзь магу дапамагчы, ведаеце, я заўжды на вашым боку. Троіца сапраўды сусветна вядомая група, яна аб'ехала вельмі шмат фестываляў, world music, фолкавых па ўсёй зямлі. Яе альбомы ёсць у каталозе Pan Records, кампанія, якая лейбла, які калекцыянуе вось гэтую народную музыку з усіх куточкаў нашай планеты. І мне здаецца, што тое, вось, што адбываецца, яно нас мусіць таксама штурхануць, не адкладаць тыя справы, якія мы задумваем на нейкі больш позні час. Бо можа так скласціся, што да, мы вось думаем, што крута паслаць Троіцу на Еўрабачанне, але не будзе ўжо Троіцы, да, калі яшчэ гадоў 15-20, да, мы з гэтай ідэяй мы і там нейкія адказныя людзі паходзім, то як бы не будзе кого пасылаць, да? Вось, так што спяшайцеся рэалізоўваць сябе, свае праекты, і людзі, якія побач з вамі. У нас такі час неспакойны вельмі, і час пандэміі. Ну, трэба спяшацца жыць разам з імі і ствараць нешта супольнае. Вось, ну, асабіста я такія высновы раблю з гэтай навіны. Абсалютна, Паша, пагажуся, і яшчэ раз здароўя, Іван Іванович, усім тым, хто зараз цяжка і не цяжка нават хварэе, таму што это самае важнае, напэўна, ўсё роўна, што ёсць у нашым жыцці. Ну і прапаную без ўжо заставак пераходзіць да станоўчай навіны. Апошні нашай фільм Андрэя Куцілы. Это Іван Іванович яшчэ не застаўся ў маёй галаве. Фільм Андрэя Куцілы, рэжысёра, стаў пераможцам фэста ў Варшаве. Дакументальны фільм, прысвечаны «Калі кветкі не маўчаць», фільм называецца. Беларускім пратэстам, да, які называецца «Калі кветкі не
маўчаць. Быў таксама спадар Куціла ў нашай студыі, адказваў на пытанні, ці не прымалі яго за ціхара падчас здымкаў, таму што, конечно, чалавек з камерай, который ходзіць і нешта здымае сярод пратэстоўцаў там і ў іншых месцах, ён аўтаматычна такія асацыяцыі выклікае. Вось, і распавядаў всякае самае рознае. А глядзеў хто-небудзь гэты фільм з нас трох? Вось я не глядзеў. Не. Мне здаецца, я таксама не глядзеў. Ну, але можа в любым выпадку павіншаваць чалавека, чаму не? Да, мы его віншуем, і я хочу яшчэ зазначыць пра тое, што у Беларусі адбываецца сапраўдны росквіт дакументальнага кіно. Так, тут і Куціла, і Палуян, і шэраг Швед, так, абавязкова. Фільмы, якія там удзельнічаюць, Вардок-фесце, якія удзельнічаюць в розных міжнародных крутых дакументальных кінафестывалях і не толькі. І хто ведае, можа быць, хутка і Беларусь атрымае дакументальнага Оскара. Якія ваши думкі, спадарства, на гэты конт? Мяркуючы па тым, колькі сабраў прызоў фільм Палуяна, то, ў прынцыпе, да, гэта ўжо сапраўднае фестывальнае кіно, там да кінаакадэмікаў амерыканскіх недзе паўкроку. Але гэта ўся плынь пройдзе, пра што далей будуць здымаць свае фільмы беларускія дакументалісты. Прагназуеш наступныя пратэсты і наступную хвалю фільмаў дакументальных? Я думаю, што нават калі пратэстаў не будзе, калі пратэсты там скончацца і калі жыццё нармалізуецца, калі можна так сказаць, то якраз таки будзе пра што здымаць, таму што гэтыя траўмы, яны рана ці позна ўсё роўна дагоняць людзей, і як вось нашае грамадства перафарматуецца на новы лад, за гэтым будзе таксама назіраць вельмі цікава, у тым ліку з камерай у руках. Таму я думаю, што здымаць і не пераздымаць. Ну і калі дазволіце, я думаю, што в любым выпадку, калі будзе ўсё нармалізавацца, дык не абавязкова здымаць толькі пра траўму. Напрыклад, трэба тую ж троіцу нарэшце даслаць там на Еўрабачанне, там на сусветныя нейкія пляцоўкі, можна здымаць там дакументалку пра Івана Івановича, якую асабіста я з задавальненнем паглядзеў. Будзе пра што здымаць, мне здаецца, акрамя траўмаў, акрамя пратэстаў, акрамя вось гэтага негатыва і гэтай прыгнечанасці. Нават не ўсе пакуль што яшчэ бакі таго года, таго лета і восені яны насамрэч асветленыя. Напрыклад, тыя ж дваровыя канцэрты, дваровы движняк, нешта здымалі пра іх вось і мантавалі ў першыя яшчэ летась, да, але вось нейкай такой грунтоўнай працы, хаця гэта была абсалютна беспрэцэдэнтная з'ява, канешне, я не памятаю, хаця, магчыма, не дасачыў. Я выбачаюся на хвілінку, просто насамрэч час ад часу нават не важна, на якую тэму здымаецца. Я сам па сабе гляджу, я не дакументаліст, я ў кіно наогул не разумею нічога. Але бывае, ты просто глядзіш на некую зусім адарваную ад сябе там тэматыку, ці можа быць гэта прырода, жывёліна, гэта можа быць там нейкія там гангстарскія разборкі, ці нават не разборкі, а што-небудзь біяграфію чалавека, там, які там далёка, нейкая фізіка, напрыклад. І так цікава гэта ўсё знята і зроблена, што ты просто адарвацца не можаш, што праглядзеў, але цікава, безумоўна. Таму дзякуй Богу, што ёсць людзі, якія гэта зараз робяць цікава, а не толькі на гэтай, хвалі палітычнай выязджаюць, там зараз палітычнай падтрымкі беларусаў ва ўсім свеце. Я думаю, што яны пра што заўгодна здымуць так, што будзем глядзець і не адарвемся. Пратэсты як творчая пляцоўка, дзе можна патрэніравацца, да, даступны матэрыял, і пасля ўжо, калі мы будзем жыць у новай вольнай Беларусі, гэтыя скілы напрацаваныя рэалізоўваць у іншых больш мірных сферах і тэмах. Ва ўсіх сферах, так, да. Так. Ну што ж, пераходзім да асноўнай размовы з навінкамі на сёння заканчваем. У нас на яе яшчэ 10 хвілін.
творчасць Асноўна размовы і на яе 10 часы. хвілін у нас у часы вось гэтага ўсяго. Ну мы ўжо крыху паразмаўлялі пра гэта, Нет, да? зразумела. Вось. Павел, што адбылося? Чаму вы ўсё ж такі не адышлі, да? Я так разумею, што ўжо на даволі працяглы перыяд ад публічных выступаў, напрыклад, да? Гэта звязана з вашым настроем? Ці ёсць нейкія знешнія прычыны? Ну, напрыклад, проста нема канцэртаў, там, я не ведаю, нема з кім граць, все з'ехалі за мяжу і гэтак далей. Чорныя спісы там. Да, чорныя спісы. Гэта такая прекрасная комбінацыя з усяго, што вы зараз назвалі. Бок адразу ўсё навалілася. Шмат музыкаў з'ехала, реально зараз нават, я так учора просто фантазировал, а колькі там можна, ну, рапам там, праз тыдзень канцэртаў сабраць, і безумоўна, ўжо это такое пытанне вельмі актуальна. Па-другое, безумоўна, немажліва правесці ніводнага мерапрыемства, гэта, але гэта ўсё зразумела, гэта нават там 10 год тому назад было цяжка, зараз ужо просто ніяк. Ну і па-трэцяе, это ўсё супадае. Конечно, я не адчуваю настроя такого, як весяліцца, там штосьці рабіць, штосьці вось адчуваў неабходнасць падтрымліваць людзей там падчас дваровых канцэртаў, рабіў гэта. А зараз зрабіць там канцэрт, не ведаю, там, ну, джазовый, поплясаць там, я так само гэтага настроя не адчуваю, таму ўсё камбінацыя з гэтых трох такіх прычынаў. Ну, мне здаецца, што ёсць прычыны, якія ўсё ж такі, з якімі можна было б што-небудзь зрабіць, якія можна было б як-небудзь абысці. Ну, напрыклад, сабрацца дзе-небудзь падпольна, там сабраць нейкую групу з тых музыкаў, якія ўсё ж такі засталіся і гэтак далей. Але вось настрой, адсутнасць настрою, гэта галоўнае. З гэтым нічого не зробіш. Гэта, безумоўна, першасна. Па-другое, я ўсё ж такі адкажу вам, гэта не толькі на сваім досведзе. Людзі там баяцца там нават на прыватныя вечарыны запрашаць, ну, такіх артыстаў на кшталт мяне. Музыкі таксама баяцца ўжо граць. То бок, якая б яна была дазволена. Я ведаю, гурты, якім дазволілі, але музыкі адмовіліся, бо... То бок гэта такі сустрэчны працэс. Небяспеку адчуваюць усе, нават тыя, каму у прынцыпе дазваляюць. Ну, гэта абсалютна лагічна ва ўмовах, калі ў дзяржаве ніхто не ведае, за што могуць пакараць, а за што не могуць пакараць. Увогуле гэта ніякай логіцы не паддаецца. Да. Поэтому на всіх выпадках трэба не рабіць нічога, ці рабіць толькі нават не з дазволу, а толькі ў межах мерапрыемства, якія праводзіць дзяржава. Але тады лагічна напрошваецца тут думка, што калі нельга рабіць нешта ў Беларусі, трэба рабіць хочацца, ці рабіць трэба, таму што ёсць нейкі душэўны парыў, трэба з'язджаць і рабіць нешта за мяжой. Вось чаму, і, дарэчы, нашы гледачы, па-моему, задавалі такое пытанне у Ютубе, чаму, Павел, вы не з'ехалі з Беларусі? Мне здаецца, Павел адказваў ўжо, што ёсць асабістыя Акрамя гэта, я могу адказаць, гэта заўжды нейкі такі комплекс. Ёсць, канешне, асабістыя, но, ведаеце, безумоўна, з'ехаць, гэта ўсё ж такі досыць вялікія грошы. Ну, скажем, яны вялікія там на бытавым узроўні, для чалавека, які ўжо майже 2 гады без працы, да? Без заробкаў. Вось. І я шчыра адкажу, я заўсёды казаў, мне зараз вельмі цяжка будзе з'ехаць, напрыклад. І, каб хутчэй неяк уладкавацца, хутчэй неяк наладзіць сваё жыццё, гэта трэба будзе сядаць на гэтую тэму, як зрабілі амаль што ўсе з'ехаўшыя, нават не маючы якія не малі ніякага аднашэння ні да БЧБ-сцяга, ні да нацыянальнай культуры, ні да пратэстаў. Але гэта тэма, на якую ганяюць, ездзяць, і тады можна гэта зрабіць хутка. Мне гэта вельмі цяжка, бо гэта балючая тэма, і я... То бок кан'юнктуршчыкі. Я не хачу называць кан'юнктуршчыкамі ўсіх, хочу быць карэктным, але, конечно, я бачу вельмі шмат такога, а каб з'ехаць і не спрабаваць, не сесці на гэтую хвалю,
вот этой конъюнктуры, типу, одразу там аватарочку поставив, там поїхав со стягами, там гастрольщики. Треба розуміти, по-перше, це пандемія, по-друге, це специфіка музики, яку я виконую, то бок, це треба буде продиратися, ну, реально шмат часу, і нават, коли мене здесь там не тримали такі особисті обставини, ось, я, може бути, ну, з'їхав би і спробував, але зараз, звісно, все це вельми, ну, тема такая. І пандемія свой накладывае вельмі вялікі адбітак. Ну вось мае калегі больш знаёмыя, больш спрактыкаваныя ў музычнай сферы, яны кажуць, што у прынцыпе беларускія музыкі, які пераехалі ў Варшаву, яны граюць у кабаках. Амаль усе. Некаторыя памянялі беларускія кабакі на Варшаву. Да, ну некаторыя скалацілі новыя бэнды з такімі ж эмігрантамі, як яны. Некаторыя граюць з польскімі музыкамі. То бок ёсць музыкі, якія граюць на вуліцах, у прынцыпе, тут, і нават пра іх таксама рабілі матэрыялы адметныя, у прынцыпе, людзі. Ну, але ўсе нейкім чынам выжываюць. Але тут іншае пытанне, ці творчасць гэта. Вось творчасць і рамяство, да? Напэўна, у Беларусі таксама можна займацца рамяством, хаця тут уже іншае пытанне, да? Гэта пытанне, якое жыццё працягваецца, ну, там, пад акупацыяй, да? Ці маюць права людзі, якія знаходзяцца пад акупацыяй, весяліцца увечары там у кабаке, калі за сценкай турма. Да? Вось, ну, гэта іншы пласт. Калі 800 палітвязняў, да? Ну, да, ну, і, у прынцыпе, это ў цэнтры Мінска ўсё. Яны, ну, шмат людзей сядзіць рэальна ў цэнтры Мінска проста. Там валадарка, амерыканка, як бы все ведаюць, дзе гэта знаходзіцца. Вось, і калі гэта месяц ці два, адказ адзін, але ў нас ужо гэта доўжыцца больш за год, амаль 1,5 года, калі браць да, пачатак выбарчай кампаніі, так уже і вот усе 1,5 года прочненька так. І тут уже адказ, ну, не такі ўпэўнены, што нельга. Але вось Павел, ён непарушна стаіць на гэтай тэме, да, што ўсё ж такі не. Ведаеце, што, калі вы дазволіце, Павел, можна? Натуральна, Павел, вы можете не прасіць прабачэння, мы вас адмыслова паклікалі у стрым, каб вы што-небудзь сказалі. Так, да. Гэта не зусім, ведаеце, как там прынцыповая пазіцыя, але я так адчуваю, безумоўна, я адчуваю нейкае там раздражненне на людзей, які там шмат весяляцца, але гэта мае асабістыя пачуцці, таму я там не публічна не выказваюся на гэты конт, бо мне здаецца, у тым-то і ся прыгажосць дэмакраты так жаданай намі, бо кожны, ну, мае права вырашыць, калі гэта неяк фізічна ці матэрыяльна, ці не па іншым, па законе не прышчамляе правы другіх людзей. То бок, у прынцыпе, адны людзі маюць... Мяне няма адназначнага адказу. Я не маюць права, каму стала горай, што хтось там пляша на гэтай там зыбіцкай. Мне гэта можа не падабацца, можа. Нейкія парады могуць не падабацца. Ну, але ці яны там, калі там праходзяць, ці маю я права іх забараняць, безумоўна, не. Як і весяліцца гэта падчас чумы, так само. Ну, адны маюць права пераваць падчас чумы, другія маюць права іх асуджаць. Да. Абсолютно. А гэтыя першыя маюць права не слухаць. Дэмакратычная пазіцыя. Гэта ўжо... Дэмакратычная пазіцыя ў гэтым плане, Павел, мне вельмі падабаецца. Ну, і пры гэтым проста побач квітнеюць всякія розныя славянскія базары, ікс-фактары, то бок вось у гэтай, як бы так сказаць, у іншай суполцы, да, у іншым культурным пласце. Можа квітнець у гэтай сітуацыі, як не славянскія базары і ікс-фактары. Яны, мне здаецца, цалкам адпавядаюць той сітуацыі, якая цяпер у Беларусі існуе, калі музыкі не могуць граць, вось як Павел, за нейкіх, прынцыповых, непрынцыповых, но пазіцый і не маюць абставінаў і не маюць у сабе вось гэтую жаданне нешта там выканаць, так, і там весяліць людзей,
Але з іншого боку ёсць, калі ласка, вот этот пласт агратрэша, які цалкам сябе комфортна адчувае ў гэтай сітуацыі. Павел, не было думкі ўсё кінуць і проста дзеля, не ведаю, выжывання пайсці ў гэты агратрэш? Не, такой думки не было. Запісаць нейкае пакаяннае відэа, схадзіць пару раз на БТНТ і далучыцца да пераможцаў. Мне здаецца, гэта магло бы быць у людзей, якія не зусім ведалі, што яны робяць, дзеля чаго робяць і реальную ситуацию. Я с самого початку, я об этом не раз говорю, у меня не было там ніводнай ілюзії, тому все, що зараз відбувається, це там цалкам чакана, а ось що не чакана, що яшчэ не расстралялі, ці там не посудзілі на 15 гадоў. Вось гэта не чакана. Таму, безумоўна, ты калі об этом думаеш, ты адразу ведаеш, якія будуць вынікі, нават прамежутачныя, кажуць, вось. І, ну, тому як би використати з цієї ситуації і пристосуватися, ну, безумовно, таких мислей навіть узникати не може. Я постучу по руку по древе ще раз на всякий випадок на словах 15 гадоў. Вось. І все ж таки, ну, спадзяюся, што... Хаця, што тут спадзявацца? Мы не ведаем, што будзе далей, мы не ведаем логікі рэпрэсій. Гэта па-свойму дрэнна, гэта давіць на нас непэўнасцю, але гэта па-свойму добра, калі ты ведаеш, што ад цябе не залежыць, калі да цябе прыйдуць і наколькі цябе пасадзіць, ты можаш проста спакойна рабіць тое, што лічыш вартым, годным і неабходным. Вось такі прынцып, які мне асабіста таксама дапамагаў там у Мінску, у Беларусі жыць і працаваць. На гэтай пафаснай ноце мы скончым нашу сённяшнюю культурную сядзібу, больш за 35 хвілінаў. Мы ў эфіры. Постскриптум ад Алексея Сапрыкіна. Да, постскриптум мы стараемся ўвесь час, і вось нарэшце я вырашыў, што трэба сёння ўводзіць эту рубрыку напрыканцы нашага падкасту парады ад госця. І як была одна вельмі крутая фраза у «Культура паляпшае жыццё», так і вось мы хочам, Павел, каб вы зараз нам параілі нейкія свае улюбёныя, або то, што вы зараз там чытаеце, слухаеце, глядзіце творы, любыя музычныя, літаратурныя, або відэа, там, кіно ці серыялы. Што апошняе прачыталі ці паглядзелі? Я зараз читаю книжку Владимира Прокоповича Некляева «Гейбен-геном», але, мне здаецца, яна афіцыйна не выпушчаная. Тады раю перачытаць і заўжды гэта вельмі дае нейкую, можа, спадзеву. Гэта твораць Сергея Довлатова. Позняя савецкая эпоха. Можна пачынаць. Можна ўжо пачынаць. Да, якая натхніць нас все ж таки тым, што адбылося пазней, перспектывамі. Дзякуй вялікі Павлу Аракеляну, дзякуй вялікі Алексею Сапрыкіну, які былі сёння ў культурнай сядзібе разам са мной, Павлам Свярдловым. Сябры, шукайце поводы для аптымізму, сачыце за тым, што адбываецца, удзельнічайце ў гэтым, рабіце, што мусіце, і ўсё будзе добра. Да пабачэння.